наіўняк такі, што ўсё будзе па законе працаваць. Не ўсё па законе працуе. І ведаеш, я быў у курсе яшчэ ў 2020 годзе, што закон можа не працаваць. У мяне, як у юрыста, быў досвед, што закон можа не працаваць. Пытанне ў тым, калі ты штосьці робіш, што ты можаш рабіць, што ты пры гэтым дэкларуеш, які сцяг ты ўздымаеш, і пад якім сцягам ты ідзеш у тым накірунку, куды цябе трэба трапіць. Так, сцяг быў, што мы робім законныя дзеянні. Так, сцяг быў такі, што мы праводзім палітычную кампанію па правілах. Мы казалі сумленна і шчыра увесь час, і я асабіста дагэтуль вось у Фейсбуке ўсё вісіць, нічога не змянілася. Які план? План гэта кожны беларус вось у гэтым месцы. Калі я кажу, што асцярожнасць працуе як не каталізатар, а наадварот запавольваючы працэсы, гэта таксама гістарычны факт з нашай гісторыі. І калі б казаць пра наіўнасці, гэта не наіўнасць, гэта стратэгія, будзем казаць. Да? Не наіўная стратэгія, а тая стратэгія, якая падавалася адзінай слушнай з тымі рэсурсамі, з тымі магчымасцямі, якімі тады былі. Ніхто нікому ніколі не замінаў прапанаваць штосьці лепшае. У нас быў абсалютна адчынены працэс. То бок, хто заўгодна заходзіў, размаўляў, могуць гэта пацвердзіць там дзесяткі людзей, якія прайшлі. Як толькі траплялася хоць адна слушная ідэя, казалі: «О, давай, ідзі рабі». Як толькі траплялася нейкая ідэя, якая адыходзіла ад той канвы, якая у нас была, бо мы разумелі, што мы 24/7 пад праслухоўваннем. Ну, гэта не было ні для кого сакрэтам. Мы казалі адразу, што гэта вось тэрыторыя, на якой мы робім вось гэта, все, мы больш нічога тут не робім. Калі вы хочаце штосьці іншае, окей. Ну, мы былі ў такіх абставінах. Пачынаць штосьці іншае рабіць, па-першае, трэба экспертыза, па-другое, трэба адказнасць, бо калі ты знаходзішся ў месцы, у нас же все матэрыялы ёсць, все, што казалася, все, што там не казалася. Таму я разумею, што проста казаць, што мы былі наіўнымі эльфамі, але мы насамрэч усведамлялі, якая рэчаіснасць. І абралі ту ролю, сказалі, якую ролю мы выканаем, мы яе выканаем.